Гэта те не самый стародавний салон, фотосалон в городе Минску. Сегодня у нас 24 снежня, так, 2018 года. И мы бачим, что так же самое, як і довгі годы назад, а я колись фотографовался со своей маленькой дочкой и жонкой в 1987 году. Тут гэтая шыльда была, гэты салон тут был. То ён на месцы. Ён на месцы. Це сапраўды редкий выпадок шыльды довго жыхара. Конечно, тогда не было такой цудоўнай нумарацыі домов, як цяпер. Зроблены цудоўныя нумары, па-беларуску вялікія, вельмі такія. Ось. А вось побач дом знаходзіцца. Яшчэ месяцаў 6 тому тут размещался сервисный центр Макіта. И были зроблены вельмі цудоўныя рекламы на белорусском. Сёння уже нема ни Макіты, ни белорусскомовных реклам. Сёння тут мы бачим Евроопт, які, правда, паспрабаваў, як зразумела, перайсці на беларускую рекламу, мы ведаем, як бруснічка, але скарачаецца гэты сервис у горадзе. Да побачення.